Расійская мова – перажытак каланіялізму ці дзверы ў свет высокай культуры і навукі? І ці варта беларусам хадзіць на канцэрты расійскіх выканаўцаў як унутры краіны, гэтакі за яе межамі? На гэтае пытанне зараз будзем шукаць адказы. Вы глядзіце «Двубой», мяне зваць Зміцер Міцкевіч, і сёння разам са мной гэтыя тэмы будуць абмяркоўваць мае госці. Тэлеведучая Кацярына Раецкая. Добрый вечар. А таксама паэтка і аўтарка культурніцкіх праектаў Валярына Кустава. Прывітанне. Давайте пачнем адразу ад прыватнага. Да? Дык ці варта, Кацярына, зараз беларусам хадзіць на канцэрты расійскіх выканаўцаў? Як унутры краіны, так і за яе межамі. І чаму? Я б паставіла пытанне, ці варта нам асуджаць гэтых людзей, якія ходзяць на гэтыя канцэрты, бо для гэтага ёсць рэжым, прапаганда, ціск нават суседзяў, якія кажуць, там бомбы не застанавлівалі рукамі беларусы, ці там расейцы, якія пра малыя народы. Мне падаецца, людзей, якія асуджаюць беларусаў, шмат. Я б не далучалася да гэтай пазіцыі. Валярына, як вы думаеце? Я лічу, што культура цяперака гэта далёка не толькі забава і канцэрты, гэта прастора для выяўлення самаідэнтычнасці, да стварэння нашых цяперашніх і будучых каштоўнасцяў. І беларусы мусяць рабіць у цяперашняй сітуацыі выбар свядомасцю, а не выбіраць тое, што прасцей. Дык хадзіць на канцэрты ці не хадзіць? Но я лічу, што не. Вось гэта і цікава. А давайте зараз паглядзім сюжэт Віталя Бабіна, які шырэй прадставіць тэму сённяшняга двубою. У захапленні ад канцэрта Грыгорыя Лепса ў Менску, аднак пакрыўджаная на бурэнне сваіх падпісантаў, беларуская блогерка Ганна Бонд рэзка адрэагавала на крытыку ў свой адрас, ды паабяцала баніць усіх, хто будзе нешта пісаць негатыўнае. Як я магла пайсці на Лепса? Вы сур'ёзна? Гэта мой выбар, каго ісці, слухаць і ўвогуле, што рабіць. Я ведаю мінусы гэтага артыста, і плюсы ў яго таксама ёсць. Не вам расказваць, на якіх артыстаў мне хадзіць. Выканаўца хіта «Рюмка водкі на стале» ды актыўны прыхільнік Уладзіміра Пуціна даў у Менскім палацу спорту ажно 2 канцэрты. Пры гэтым, калі на Лепса беларусы пайшлі па ўласным жаданні, то для канцэрту іншай зоркі расійскай сцэны рускамірскага спевака-шамана давялося выкарыстаць адміністратыўны рэсурс. Наведнікаў канцэрту шамана ў палацы Рэспублікі рэзка раскрытыкавала блогерка Ольга Такарчук. И полбеды они бы просто молча посидели на этом шабаше и ушли. Нет. Вот на видео вы сейчас видите песню «Я русский». Вы видите, они встали и орут под песню «Я русский». Снимают это все на телефон и орут вот под это вот дерьмо. Я хочу сказать, что вот такие люди не имеют права называться белорусами. Самых же беларусаў больш раззлавала тое, як спявак назваў нашу краіну. Привет, Белоруссия! Пожалуйста, белорусы, не ходите вы на такое. Ну, ходите, мне кажется, на Солодуху уже лучше пойти, хотя бы свой. Да, Саша, 2 песни. Зато костюмы веселые, зато улыбка сияет. Но не ходите вы на людей, которые поддерживают войну. Не позорьте вы нашу нацию, не позорьте нашу страну. Яшчэ адную хвалю крытыкі вытрымалі на сабе тыя, хто напрыканцы лета наведаў канцэрт расійскай артысткі Вольгі Бузавай, якая актыўна падтрымлівае вайну ва ўкраіне. Па сведчанню зоркі шоу «Дом-2» ейны выступ у беларускай лідзе наведалі рэкордныя 100 000 чалавек. Вот это вот немножко уже самый пиар, вот этот уже... Да, на нее вот именно пришли. Слушай, что людям дали какого артиста на День города? На то они и пришли, как бы. Олечка Бузова, давай как бы немножечко успокойся. Ты у нас не Селин Дион, не Леди Гага, не Адель. Ва ўмовах міжнародных санкцыяў у Беларусь амаль перасталі прыязджаць зоркі сусветнага маштабу. Гэтак сёлета падчас фестывалю «Сонцастаянне» планаваўся выступ вядомага шатландскага гурта «Назарет». Аднак музыкі ў выніку яго адмянілі. У такой сітуацыі беларусы ідуць на тых артыстаў, якія яшчэ прыязджаюць у Беларусь.
Олечка была на высоте. Единственное, что мне не понравилось, так это люди. Просто стояли нагло и обсуждали, какая же она хреновая, но в то же время стояли на ее концерте. Пры гэтым расійскія зоркі, якія асудзілі расійскае ўварванне ва ўкраіну, вымушаныя выступаць на больш сціплых пляцоўках за мяжою, як, да прыкладу, спявак грузінскага паходжання Валеры Меладзе. Журналістка выдання «Мост» запісала ўражанні наведнікаў варшаўскага канцэрту, пытаючыся, чаму яны прыйшлі на выступ артыста. Ну как, это же и детство, и юность, и молодость, и школа, и универ, все подряд такие воспоминания, поэтому просто никак по-другому нельзя было. Тым часам знаходзяцца і тыя, хто крытыкуе наведванне канцэртаў нават гэтых артыстаў. Маўляў, беларусы не могуць жыць без расійскай культуры не толькі ўнутры Беларусі, але і ў замежжы. Кацярына, глядзіце, от ва ўмовах таго, што ў Беларусі іншыя замежныя артысты не едуць, то ці варта хадзіць на розных бузавых і гэтак далей, ну проста, здаецца, дзеля таго, каб схадзіць. Я падрыхтавалася, правяла рэсёрч сайтаў старонак, якія прадаюць квіткі ўнутры Беларусі. Там ёсць усе бузавы, усе шаманы, шаман, дарэчы, яшчэ раз прыедзе, і лепс, і чыш, і усялякае такое. Нават дэльфін ёсць, якога, ну, нібыта інтэлектуальным больш лічаць, але ў яго таксама па пазіцыі па Крыму ёсць праблема. І я паглядзела на былых, ну, я так магу, мабыць, казаць, калегаў, якія працуюць у беларускім шоу-бізе і зараз. Гэта там Ланская, Алешка, Жанет. У гэтых людзей няма зараз планаў на канцэрты. Бліжэйшы канцэрт, напрыклад, Саладухі, гэта 8 сакавіка 26-го года. Спявачка, прасі господі, Аўра з ягоным мужам, яны будуць рабіць канцэрт 26 лістапада 26-го года, праз год. То бок нашыя беларускія артысты, як заўсёды, ну яны нашыя, у них грамадзянства. Ну, ўжо. Для мяне проста беларусаў няма ні дрэнных, ні нейкіх такіх, якія нам не патрэбны, яны таксама беларус. І вось яны ўсё яшчэ не маюць ніякага месца ў беларускім гэтым шоу-бізе ці на пляцоўках, каб сабраць свае канцэрты. Тое ж самае пра тую бузаву. Бузава была адной з сувядоўцаў славянскага базара, які, дарэчы, да гэтага вели толькі беларускія артысты, конкурс заўсёды вели толькі беларускія вядоўцы. Ну, падаецца, нават з беларускіх конкурсаў, з беларускіх канцэртаў беларусаў выцісняюць. Таму, а ці ёсць альтэрнатыва? Пайсці на Салдуху праз год, ці пайсці вось зараз, ну я не ведаю, хто тут самы такі, мабыць, на Таню Буланову, вось схадзіць, некуды больш пайсці, некуды. Вось, Валярына, дык а куды тады беларусу падацца, куды тады схадзіць, калі з канцэртамі такая беда? Ну, менавіта ўнутры Беларусі мы зараз. Я, па-першае, цешу сябе надзеяй, што на гэтыя канцэрты ходзіць не столькі шмат беларусаў, колькі рускіх, таму што, на жаль, нашая радзіма цяпер ператварылася ў лецішча для расейцаў, дзе яны набываюць кватэры, дзе больш расейскіх нумароў машын, чым беларускіх, і куды яны ездзяць менавіта адпачываць. І натуральна, што яны будуць хадзіць на гэтых спевакоў. І вось я себе цешу надзей, што гэта яны ходзяць на іх, а не беларусы. Але дапускаю і іншы варыянт. Калі кажуць, што гэтыя выканаўцы, наша школа, наш універсітэт, нашы ўспаміны маленства, як без іх, моя школа і мой універсітэт – гэта Богдан Андрусішин Данчык, гэта Сокалаў Воюш. Богдан Андрусішин спяваў на словы Сергея Новіка-Піёна, беларускага паэта, які 30 гадоў правёў у лагерях савецкіх і несавецкіх пры любых уладах. І мы, беларусы, у сваёй бальшыні не ведаем свайго, не цікавімся сваім, а бярэм першае, што трапляе на вока, што ўзяць лягчэй. Дык пытанне, куды пайсці беларусам у Беларусі, калі ну, няма там вольскага зараз, не можа працаваць, я не ведаю, там, хто забаронены лайт-саунд, і калі вось альтэрнатыва толькі такая, куды пайсці? Ёсць шмат іншых варыянтаў. У вайну не абавязкова ісці на нацыстаў, каб паслухаць любімую музыку. Можна знайсці яе ў сеціве, можна зрабіць візу, гэта будзе дадатковай матывацыяй, каб паехаць кудысьці ў Еўропу, наведаць канцэрт. А таксама ёсць шмат цудоўных, я веру і ў Беларусі, маладых выканаўцаў, і не толькі, сталых, якіх не пускаюць на афіцыйную сцэну, якія збіраюць сапраўды невялікія аўдыторыі, і туды варта хадзіць.
Ну, я зараз просто ставлю хвіліночку рэкламы, напэўна, таму што вот проект Міністэрства сепультуры таксама запусціў сепультуру лайв, і там адбываюцца онлайн-канцэрты, якія можна паглядзець. Вось таксама, здаецца, адзін з выхадаў, хаця для мяне насамрэч не да канца зразумелы, але ну, людзям бачна цікава. Вось яшчэ якое пытанне пра расійскіх выканаўцаў. Добра, пра Беларусь пагаварылі, пра замежжа. Ну, бо ёсць такое меркаванне, шмат у чым таксама справядлівае, што, ну, слухайце, мы ад гэтага рускага міра уехалі, а тут зноў жа на ягоныя канцэрты хадзіць. Ну, як гэта? Ну, я так разумею, зараз будзе размова пра Меладзе. Ну, тым ліку. Казалі. У мяне такое пытанне, вось мы абіраем з артыстаў, напрыклад, брытанскіх, Злучаных Штатаў, іспанцаў, гішпанцаў, якія прыязджаюць, польскіх, беларускіх. Давайте так. Беларускія артысты ў замежжы, яны не так часта даюць канцэрты, бо гэта таксама, ну, не збірае шмат людзей, не так часта выпускаюць новыя песні, новыя кліпы. Напрыклад, Наві Бэнд. Наві Бэнд гэта асобна. За дужкамі людзі з Беларусі, якія робяць візу, ну, шчыра кажучы, не ўсе могуць пайти на Вольскага, бо баяцца, што будзе нейкі здымак, і нават Наві Бэнд, што прыедзе камера Белсату, здыміць, і пасля людзі ўжо домой не вернуцца. Далей. Украінскія артысты. Пайсці на бумбокс, я вельмі люблю бумбокс, заўсёды хожу, у іх канцэрты называюцца дронатур. То бок, ну, зразумела, як можна гэта прасацаваць, калі ты дзяўчына з Беларусі, і ў Беларусь табе яшчэ вяртацца, ці нават проста жывеш тут, але вось не адсвечваеш у экстрэмісцкіх медыа, то схадзіўшы на гэты канцэрт, калі трэба, цябе прывядуць да гэтай угалоўкі праз тое, што ты проста была на канцэрце украінскага гурта, любога. Да ў Беларусі зараз за што заўгодна можна прывесці да крыміналу. Застаюцца ў нас хто? Зусім гэтыя замежнікі, інастранцы і расейцы. Давайте возьмем інастранцаў. Прыязджае Дженніфер Лопес, якая зрабіла як гэта унёсак у падтрымку дзяцей Газы. Яна зрабіла, гэта вядома, яна прыязджае ў Варшаву, і ўсе ідуць на Дженніфер Лопес, а гэта, ну, нібыта таксама. Ну, нешта амаральнае. Мы ж не падтрымліваем, у кожнага свой погляд на сітуацыю Ізраіль-Палестына, але вось таксама трэба выбіраць. Гэта нам не падыходзіць, Камбербэтч нам не падыходзіць, хто застаецца? Ну, вось Меладзе выказаўся, што яму больна, што гэта трэба спыніць, з'ехаў, усё прадаў, жонку сваю забраў, дзяцей забраў, паехаў, і больш ні слова пра Пуціна, і больш туды не вяртаюцца. Ну, нібыта так. Калі гэта Лені Кравец, таксама крыштальна чысты чалавек, вось можам абраць. Але ў беларусаў не так шмат варыянтаў, куды пайсці, на каго пайсці. Нават зараз на купалаўцаў, святых крыштальных людзей пайсці, гэта ўжо можа быць угалоўка ці адміністрацыўка, ну, калі ты там будзеш вяртацца дамоў. Але тут яшчэ возьмем этычны аспект, пра які мы крышачку пазней яшчэ паговорым, але пачнем вось чаго. Так, з аднаго боку, вось там пра рускі мір і гэтак далей, а з другога боку, вось, напрыклад, той жа гурт «Ногу свело», які на канцэрце ў Варшаве выносіць бел-чырвона-белы сцяг, узгадвае беларускі пратэст, на канцэрце Би-2 зараджаюць «Жыве Беларусь». Кепска гэта ці што? Ці не варта на такія канцэрты хадзіць? Ці кепска, што яны носяць чырвона-белы сцяг і крычаць «Жыве Беларусь». Малайцы. Ну, што тут сказаць? Няхай крычаць. Але я так лічу, што калі Украіна акупаваная Расіяй наўпрост, а нашая краіна у тым ліку акупаваная, нічога страшнага, калі беларусы сходзяць не на канцэрт, а ў лазню, у басейн і добра падрыхтуюцца да сваёй светлай будучыні. А колькі чакаць гэтай светлай будучыні, і вось колькі трэба не піць каву, не фатаграфавацца з не трэба маніпуляцыі. Не-не-не. Каву можна піць у кавярні. Глядзіце, пасля 22-го года, калі пачалася паўнамаштабная вайна, нельга было, і ў 20-м таксама, вось калі білі людзей і яны выходзілі за Крэсіна, нельга было нават напісаць, што сёння ў мяне дзень народзінаў, бо цябе не зразумеюць і закэнсляць. Пасля нельга было вось каву сфатаграфаваць ці кветкі, напісаць, што ты жывая і існуеш. Зараз у нас ёсць нейкі, вось колькі чакаць, калі чаканне, или ці трэба чакаць, калі чаканне дастала, а колькі вось людзям не хадзіць нікуды, не слухаць ніякую музыку, не хадзіць на спектаклі, гэта таксама. Мы, канешне, пра элітарную культуру можам казаць, што усе любяць спектаклі, оперны тэатр і Баха трэба слухаць, але людзям таксама нужны нейкія развагі, дзесьці
гэты вось жах, гэты сорам, мабыць, гэтыя свае думкі ўсе выкінуць, і гэта, ну, сапраўды маскульт. Мы з вами зараз на тэлеку. Тэлек — гэта таксама маскульт. Публіцыстыка — гэта, ну, не нешта, не вялікае кіно, якое глядзяць толькі нейкія абраныя людзі. Мы з вами з маскультам. Вось мы і гледачам кажам: ведаеце, пасядзіце, вось мы тут будзем зараз слухаць, нешта піць, нешта есці, жыць сваё жыццё, а вы пачакайце новай Беларусі. Вось калі яна настане. Катя, дзякуючы таму, што такія прыгожыя, разумныя, таленавітыя людзі, як вы, так апантана абараняюць расійскую культуру, з Беларусю адбылося тое, што адбылося. У тым ліку. Пытанне ў тым, разумею, пытанне ў тым, колькі чакаць. Не ў тым, што трэба ісці на Бузаву. Не ў тым, Вы хочаце, каб я адказала, колькі чакаць? Колькі чакаць беларусам без разваг. Колькі ім слухаць, нават не Spotify, Яндекс.Мьюзік, я так разумею, слухаць магнітолу, пераглядваць свае нейкія відосы там з 20-го года, бо... Навошта гэта рабіць? Вы зараз абсалютна усугубляеце сітуацыю, даводзячы яе да абсурда. Але абсурда гэтага не існуе. І тут ужо былі пералічаныя варыянты, як можна рэалізаваць гэтую сваю патрэбу пры жаданні. То бок толькі інтэрнэт. Ну не, я ж у людзей ёсць патрэба абмена інфармацыяй, энергіямі, абдымацца адзін з адным. Вы думаеце, што можна толькі на канцэртах расійскіх спевакоў абдымацца? Не, на канцэртах, канцэрты, дыскатэкі, ярмаркі мёду і футра. Гэта ўсё тое, куды людзі ідуць. Калі нема ідуць, ёсць замежныя выканаўцы, якія ў Беларусі, якія замежныя выканаўцы? Ці мы зараз пра эміграцыю? Ёсць імпрэзы просто з не такой вялікай колькасцю людзей. Я просто не думаю, што свет сышоўся клінам, што я буду ў дэпрэсіі, калі не схожу на Меладзе. То бок прычына толькі ў расейцах. То бок пайти беларусам у эміграцыі на Лені Кравіца, гэта норм. А ў тым, што трэба будаваць і ствараць сваю культуру, чуць свае галасы, а не бараніць чужыя. За нас, апроч нас, ніхто ніколі не ўступіцца. А чаму беларускія медыа тады не робяць, як робяць, напрыклад, раніца з Белсатам, і Белсат, ці Наша Ніва, ці Рэформбай, і не пішуць вось такія артыкулы пра беларускіх, не запрашаюць новага пісьменніка, новага музыку, такого чалавека, якога мы яшчэ не ведаем, але зараз дазнаемся. Але мы ўсе ведаем, што статыстыка паказвае нам, што няма вось гэтага вялікага ахопу. Так ясна, але таго, што няма ахопу, гэта не значыцца, што гэтага не трэба рабіць. Гэта трэба рабіць, каб у будучыні быў ахоп. І то бок мы гэта робім, ходзім толькі на сваіх, галасуй за майго кандыдата Лявона Вольскага. Усе тыя, хто сядзяць нават на дамашніх імя артыстаў Беларусі, таксама не выступаюць. Мы ходзім толькі на беларускае, шануем толькі беларускае. І мы з вами зараз у Еўропе, мы ў Еўропе. Так, і мы нікуды не ходзім, нічога не глядзім і кажам, што мы такія вось асабістыя адметы. Натуральна, што не. Ага. Ну, а як мы будзем тады часткай сусвету еўрапейскай сям'і, пра якую кажуць? Трэба стаць спачатку самімі сабой, а потым вельмі лёгка ўпісацца ў сусвет. Ну, падаецца... А ведаеце, што можна проста знікнуць, напрыклад, як нацыя, і казаць, ну, вельмі мне хацелася тады схадзіць на канцэрт. А знікнуць як нацыя можна толькі калі ты не замыкаешься ў сваім, ці, мабыць, можна пашыраць свой уплыў, калі ты дакранаешься да польскай, літоўскай, украінскай культуры. Ні Літва, ні Польшча не акупавалі нашу радзіму. Канешне, варта да іх дакранацца. Так, а як параўнаць, напрыклад, адзін з адным сваю творчасць, як шукаць нейкае натхненне, як шукаць арыентыры, ці казаць, што вось шаман — гэта нецэнзурнае слова. Вы сваё натхненне толькі на Меладзе можаце знайсці? У мяне, видите, іншыя густы, бачыце, але на Меладзе я таксама была, бо мне было цікава паглядзець на дзяўчын, на людзей, на мужчынаў, якія туды прыйшлі і чаму яны прыйшлі. Ну, на Шамана і Бузову вы не пайшлі? А калі ведаеце, калі шчыра казаць, ведаеце, я глядзела вось гэты конкурс «Славянскі базар», дзе ўпершыню расейцы былі побач з беларусамі, чамусьці перацягвалі гэтую коўдру, і вось шчыра кажу, Бузова зрабіла шоу лепш,
чым беларусы. Я не магу казаць, што гэта мой густ, што гэта мне падабаецца, але я прафесійна магу ацэніць, што вось яна так умее, а вот певіца Жанет так не умее. Я не настолькі Паглыблена нет, у сарта. Не, я не хочу абмяркоўваць, наколькі добрае шоу зрабіла Бузова. Я хочу абмяркоўваць беларускія імёны і прозвішчы. А вось якраз про беларускія імёны і прозвішчы давайте, калі ласка, зараз паслухаем выказванне нашага сябра і калегі, лідара гурта «Дзецюкі» Алеся Денисова менавіта пра гэтую всю гісторыю. Наконт шамана там вельмі складаная сітуацыя была, калі распаўсюджвалі па прадпрыемствах і іншых дзяржаўных установах гэтыя квіткі. Ну, з лепсам трошачкі іншая сітуацыя. Ну, жанчыны пасля 45 гадоў масава любяць Стаса Михайлова, Лепса і падобных такіх спяваючыхся стариканов з хрыплымі галасамі і рюмкай водкі на стале. Чаму у іх не популярны, там, не ведаю, R.E.M., Beatles, Pink Floyd і так далей, это уже іншая справа. Ну, так не склалася. Ну, як я гэта ставлюся? Я да гэтага ставлюся так, што яно ёсць, я з гэтым чого зрабіць не магу. Я на гэта паўплываць, ну, ніяк не магу. Лявон Вольскі на гэта не можа паўплываць. Ніхто не можа паўплываць на гэта. Ну і працягваем мы якраз лагічным пытаннем. Валярына, дык ці можна нейкім чынам на гэта паўплываць? Ну, натуральна, што можна. Я хочу, ведаеце, што расказаць, што я ўспрымаю слуханне расейскай папсы, як калі школьнікі за вугал хадзілі курыць в школе. То есть вот маё такое стаўленне. Я магу паслухаць часам, вельмі што-то хочацца, напрыклад, ну, раней я слухала, цяпер не. Але я гэта ўспрымала, ну, вот грышок мой, вот такой вот, да, на кшталт. Guilty pleasure. Guilty pleasure. Так. І гэта ніколі не было, то бок на публіку я б ніколі не танчыла пад гэтай песні, не спявала іх. Але гэта вымушаная сітуацыя, таму што мы ў гэтай прасторы выгадаваліся. Мы былі несвядомыя людзі, мы былі маленькія, падлеткі, мы ўспрымалі тое, што давалі. Але цяпер мы выраслі, і гэта ўжо наш выбар, што рабіць з гэтым. Ці гэта так пакінуць, бо так прасцей, так лягчэй, так пазнавальная мелодыя, прад яе папакутаваць, пакахаць, бо я памятаю гэта, ці ўсё ж такі папрацаваць над сабой, над сваёй свядомасцю і зразумець, што ты вось сваімі генамі пасля перадасі якія густы там сваім дзецям, унукам і гэтак далей. А гэта тычыцца толькі папсы расійскай? Ці, напрыклад, ну, калі можна так называць рок-музыкі? Напрыклад, хай будзе Би-2, яшчэ і беларускія карані, хай будзе Машына времени, таксама беларускія карані, хай будзе добры прыклад. Арбеніна, яна ў Расіі. І хай будзе, ну, нібыта тых, каго вось там лічыць, я лічу асабіста, моя любімая спявачка Земфіра. Гэта касаецца толькі папсы Меладзе ці тыпу рокераў, рэпераў, касты там. Ну, мне здаецца відавочна, што заўсёды рок это круцей, чым попса. Ну, група Звері таксама калісьці лічылася Слухайте, то, што нам вбілі гэта рэкламай і 120 разоў на дзень пракруткамі па тэлевізору, гэта не значыцца, што гэта добра. Гэта цікава, бо я шукала, пакуль сюды ехала, аналаг Меладзе, якога, ну, нешта ён зрабіў такое, што ён усім не падабаецца, вось трэба яго асуджаць. Я не ведаю чаму. Але ён такі харызматычны, мужчына ва ўзросце, ну так, не хлопчык, якой падабаецца вялікай колькасці жанчын розных узростаў. І я знайшла, бо я ведаю, у мяне адзін секс-сімвол в Беларусі, гэта Зміцер Вітюшкевіч. Я ведаю, што жанчыны побач, і не толькі жанчыны, разумеюць, вось яму дай вось гэтыя арэны, торвар-арэну ці нешта іншае, усе, ці ў вёсцы гэта будзе, ці ў горадзе, ці ў іншай краіне, усе, як гэта, не трэба такое, не эфірнае слово будзе. Вось. Ну, давайте узрадуемся, што ў Расіі ёсць свой Вітюшкевіч. Так, тады, вось, мы глядзім, чаму мы асуджаем толькі тых, хто любіць харызматычных мужчынаў. Нават у сюжэце так было сказана, там некі, хто Лепс, Стас і іншы. Чаму рокераў любіць вось неяк прэстыжна? Вось я люблю, добра сказаў саліст групы Дзецюкі, у маім плейлісце ёсць і Вітюшкевіч, і Земфіра, і Аэрасміт, і Мік Джаггер, ну, калі ён там адзін больш
Таму Не, тут мне ці няма трэба мне саромецца гэтага? нейкай дыскусіі, тому што збольшага тут я пагаджуся, што як бы неважна стыль музыкі і кірунак, гэта А не вы б не ўплывае. расейцы. Тут просто трэба вось у чым так пытанне. звужаць. Тут пытанне менавіта в канцэрце хутчэй. Таму што вось пра тое, што мы размаўлялі крышачку раней. Да, вот дзе гэтая мяжа? Здаецца, што гэта публічная дэманстрацыя пэўнай падтрымкі і пэўнага трэнду. А Вось- паслухаць вось у чым Ютубе і в Spotify гэта дэманстрацыя таго, што твоі грошыкі ідуць, а калі гэта яшчэ нейкі там група Ума Турман, ты забыў выдаліць з плейліста, яны ў Расію адразу ідуць. А тут ты набыць квіток і пайсці прыняць так на грудь і пайсці з дзяўчынамі нейкі вось гэты весь жах, які ў тваім сэрцы выкласць і паглядзець, о, глядзіце, жывыя людзі, ці паслухаць Меладзе, хай будзе заўсёды. У Spotify гэта аднолькава. Ён грошы з гэтага будзе атрымоўваць і, ну, тут толькі пра твой публічны вобраз, так, калі я хадзіла з сяброўкамі, я чамусьці, вось гэта каб пасля, як не атрымаць па аднаму месцу у Фейсбуку, я казала, ой, давайте не будем, не знімайце мяне, калі ласка, я паназіраю, паслухаю, калі б была магчымасць зрабіць селфі з Земфіры, я б зрабіла, але гэта відавочная гісторыя, я люблю ее вось з самага дзяцінства. Таму таксама вось на нас ціснуць тым, што нельга гэта любіць, не любі Капучына і Меладзе. А вось давайте крышачку маштабуем, перайдзем да глобальнага вымярэння, так бы мовіць. Не толькі пра музыку. Ёсць у нас цудоўная цытата Светланы Алексіевіч, якая з'явілася, ну, вот лічы пад нашу праграму. Давайте-ка звернемся да яе. Я беларуская пісьменніца і пішу па-расейску. Магу паўтарыць, што я хацела сказаць. Вінаватая не мова, вінаватыя палітыкі, якія карыстаюцца гэтай мовай. Ува мне жывуць 3 мовы: украінская ад мамы украінкі, беларуская ад бацькі беларуса і расейская, на якой я выгадавалася. Я супраць, але думаю, што гэта часовая з'ява, выкліканая адчаем, а не пастаянная тэндэнцыя. Урэшце, мовы, якія пакінулі пасля сябе каланізатары ў Афрыцы, сталіся шляхам да цывілізацыі, і гэта вельмі добра. Валярына, дык хто вінаваты? Мова ці палітыкі? У чым? Тут якраз пытанне падобна в каланізацыі Беларусі, таму што раз тут узгадаліся, да, у нас вот... Ну, мова не каланізуе, каланізуюць людзі. Так. Ну, адпаведна, што гэта палітычнае рашэнне, прычым з абодвух бакоў. Бо так званы беларускі прэзідэнт шмат гадоў як бы схіляўся да гэтага, дазваляў гэта і як бы пагадзіўся на гэта. А Пал Павлович Латушка, напрыклад, рабіў усё тое, што рабіў у часы свайго міністэрскай кар'еры, добра рабіў, дарэчы, па-беларуску. Але пры рэжыме Лукашэнкі па-беларуску прыгожа і прасоўваў каштоўнасці, якія мы з вамі падзяляем, ці там нехта яшчэ падзяляе, але вось пры тым рэжыме, які падыгрывае Пуціну і, падаецца, у яго гады таксама гэта было у латушкаўскія. Я думаю, ён сам за сябе адкажа. Я тут не буду бараніць нікога. Ну, тады тут я влезу, карацей, як лінгвіст па адукацыі проста, таму што, ну, зноў жа мы можам проста ўзгадаць знакамітую цытату пра інструменты, якімі і людзі карыстаюцца. І расійская мова, ну, в тым ліку разам са штыком, чыноўнікам і гэтак далей, і школай, в тым ліку, мне здаецца, займае пэўную, скажем так, пэўнае месца ў гэтай іерархіі. Ну, таму што гэта таксама прыкмета дзяржаўнасці, мова, так? Это незалежнай дзяржавы. Гэта адна з прыкметаў яе, гэта мова, там, тэрыторыя, там, самаідэнтычнасць і мова. Гэта таксама вырашае, гэта народ ці не народ, ці гэта частка іншага народа. Але не мова акупуе таксама, але мовай акупуюць. Ну і адпаведна, як мы, вось маючы гэты кантэкст акупацыйны, і, ну, вайну, якая цяпер адбываецца, можам разглядаць нешта, ну, расейскамоўнае, як, ну, тое, ад чаго мы можам фанацець. Ці не выпрацоўваецца ў людзей пэўнай алергіі, таму што, ну, вот ва ўкраіне мы гэтыя рэчы бачылі, хоць і не гэта там 100%, але, ну, в тым ліку, скажем так, з-за расійскіх дзеянняў украінскія рэчы сталі больш папулярнымі.
Ну, калі пераходзіць да Беларусі, я, напрыклад, не лічу людзей, якія размаўляюць па-беларуску ці па-расейску беларусаў нейкімі адныя горш, другія лепш. Бо ўсё роўна, калі мы будзем лічыць адсоткі, я так разумею, што тых, хто размаўляе па-расейску, будзе больш. Гэтыя людзі нікуды не дзенуцца. Яны нават у нейкіх апытанках яны будуць казаць, што беларуска іх родная, там было раней там 80%, зараз 60%, але карыстацца яны доўга будуць расейскай. Не таму, што мы будзем, але таксама у нас вывескі нейкія, у нас назвы, у нас тавары, у нас тэлебачанне, у нас справаводства, ўсё гэтае па-расейску. Але яны будуць выкарыстоўваць гэта ў сем'ях, у камунікацыі некаторы час. І некаторыя пакінуць гэтую мову з сабой да самых апошніх дзён. Калі зменіцца вось гэты накірунак, і, напрыклад, беларуская мова стане афіцыйнай. Афіцыйнай, то бок, усе дакументы, усе... адзінай мовай тэлебачання, усе медыа, уся справаздача і ўсе тыя людзі, якія працуюць у апараце, усе яны павінны па-беларуску размаўляць. Як у Украіне, мне, напрыклад, вельмі падабаецца гэты закон, які быў усё тэлебачанне перайшло на адзіную украінскую мову, усе івенты, усе канцэрты. Ну не можа у цэнтры Кіева ісці івент, гэта было да 22-го года, яшчэ ад 14-го, не мог ён ісці па-расейску. Але там у некаторых рэгіёнах, калі мэр якога-небудзь горада хацеў зрабіць для людзей, якія размаўляюць па-расейску, івент рабілі, не забаранялі. Таму, мне падаецца, нам трэба шукаць нейкі падыход адзін да аднаго да людзей, якія размаўляюць на розных мовах, але з'яўляюцца ўсё ж такі, як грамадзянамі адной краіны ці часткамі адной нацыі ці часткамі аднаго народа. Я не разумею, як сказаць, напрыклад, я не ведаю сваёй сяброўцы ці свайму там былому мужу, не, ты мне больш ніхто, таму што ты размаўляеш па-расейску ўсё яшчэ, а я ўжо нет да пабачэння. Я хочу працягнуць гэтую думку, што абсалютна нельга беларусаў падзяляць па моўнай прыкмеце, і ў 20-м годзе акурат гэта знікла, і гэта было цудоўна, таму што гэта з'яднала людзей. І для мяне гэта відавочна, што не можна гэтага рабіць, тым больш цяпер беларуская мова так развілася, што на ёй і прастытуткі, і хітруны размаўляюць хто заўгодна. Так што мова цяпер не відавочны індыкатар і прыкмета добрага чалавека. Хацела бы зарэагаваць яшчэ на рэпліку Кацярыны, што калі вось цяпер усё расейскамоўнае, што вельмі доўга некаторыя будуць размаўляць па-руску, можа быць, да канца жыцця. Беларускі паэт і чыноўнік у свой час Геннадзь Бураўкін перавёў беларускае тэлебачанне на беларускую мову за адзін дзень. І вось адразу з'явіўся асяродак, патрэба, матывацыя. Так што гэта не тая праблема, але якая была раней, але цяпер гэта робіцца праблемай, таму што дзеці у садках, у школах перастаюць разумець беларускую мову, таму што яна выкараняецца, знішчаецца, і вось ужо гэты працэс будзе сапраўды напраўду складанейшы, чым гэта магло б быць, напрыклад, у 90-е ў Беларусі. Я падтрымаю, што таксама там прайшло менш часу, але я заўсёды, ведаеце, гэтыя прыклады на сабе перакладваю. Я вучылася ў школе, у якім там было 2 разы на тыдзень ці 1 на тыдзень беларускай мовы, літаратура, нічога з гэтага, як вы бачыце, не вынесла, але гэта не паўплывала так, што я не разумею беларускую мову. Зразумела, калі зараз беларускую прыберуць зусім са школ, тады так, дзеці ўжо будуць сутыкацца ўпершыню з ёй у універсітэце і нават не ва ўсіх універсітэтах. Але мне падаецца, пакуль яна хаця б 2 разы на тыдзень ёсць літаратура ды беларуская мова, яны нешта будуць разумець. Другое пытанне, як настаўнікі да гэтага будуць адносіцца. Калі як да маёй мастацкай гісторыі мастацтва, і казаць, гэта нешта намалявана, не трэба вам, тады так. А калі настаўнікі будуць браць гэты падручнік нават з выкрэсленымі імёнамі Некляева, там Бураўкіна, яшчэ каго-небудзь, але там ганарыстага Парсюка разам яны будуць вучыць і разумець, што за словы там нам сустракаюцца, мне падаецца, ўсё не так дрэнна. Слухайце, давайте вернемся крыжычку в наш гэты культурны дыскурс, таму што ўсё ж такі мы узгадалі гэтую цытату, у тым ліку менавіта ў кантэксце гэтых нашых расійскіх канцэртаў. Дык вось, Кацярына, у чым вы бачыце каштоўнасць гэтага расійскамоўнага дыскурсу, які нам праецыруецца, у тым ліку
простыя самыя канцэрты. Ну таму што шчыра, калі параўнаць тую ж самую расійскую папсу з іншай даступнай, да нават замежнай папсой, ну мне здаецца, тут ёмаю, ну Бузова гэта не Тэйлор Свіфт, умоўна кажучы, не, але няма іншых. Ну калі параўноўваць паміж нейкай бліскучай гэтай Бузавай, якой там ногі ды вушы на хайлайтерны, ды ў яе есть падтанцоўка, нават Таня Буланова, якая зараз нейкая зорка тиктока, я бачыла, што там нешта адбываецца. Танцовка. Так, нейкія хлопцы танчаць і нешта адбываецца. Калі з імі параўнаць жанчыну, прости господи, за што, Жанет, якая ў сваёй краіне надзявае чамусьці какошнік на песню года Беларусі і пяе пра «Моя радзіма тут» у какошніку. Я, напрыклад, не магу зразумець, што адбылося, пакуль нас там не было. Калі мы кажам пра замежжа, то ў мяне адно пытанне, як пашыраць, нікуды не ходзячы, нічога не гледзячы, не чытаючы, нават не назіраючы, як пашыраць сваю адукацыю і свае нейкае ўспрыманне свету. І другое, для мяне істотнае, як калісьці для артысткі, калі мы хацім, каб гэтыя меладзы, гэтыя земфіры, гэтыя ўсе гэтыя замежнікі ці расейцы выказваліся супраць вайны ці супраць Пуціна, ці не падтрымлівалі гвалт у Беларусі, мы павінны ім нешта прапанаваць, як гледачы. І прапанаваць мы можам. Праслухванне ў Spotify мы можам прапанаваць, што мы прыйдзем на ваш канцэрт, калі вы меладзе дакладна скажаце ў сваім. І гэта трэба рабіць, бо калі так, навошта тады ім з'язджаць з гэтай Расіі, усё гэта кідаць, асуджаць вайну, калі яны прыязджаюць сюда і сядзяць з голым месцам адным, бо расейцаў у Еўропе ўсё ж такі, ёсць, але не так шмат. А украінцы на расейцаў не пайдуць. Не тое, каб беларусы павінны з-за ўсіх пайсці і наладзіць гэты мір у ўсім свеце, але, калі мы хацім ад людзей пазіцыі, трэба прапанаваць. Гэта як было з усякімі адміністратыўнымі чыноўнікамі. Хотите, каб мы нешта сказали, калі ласка, пакажыце, што нас чакае за тое, што мы абярэм ваш бок. Валярына, дык а беларускі дыскурс мае штосьці, што гэтаму супрацьпаставіць? У нас ёсць свае, так бы мовіць, дзверы ў цывілізацыю, ці нам все ж такі пакуль праз гэты расійскі задні двор туды трэба дабірацца? Мне ніколі не трэба было дабірацца туды праз задні двор расійскі. Мяне, ведаеце, што я зараз яшчэ такое адступленне зраблю, страшэнна засмучае, што мы тут, абмяркоўваючы беларускую балючую тэму, абмяркоўваем, які там касцюм, как нейкай там Жанет. Увогуле, вы бачыце, наколькі гэта ўвайшло ў нашае жыццё, што беларускія вядоўцы, творцы абмяркоўваюць гэта як, а вот гэта трошки лепш, а вось гэта трошки... Я не ведаю, хто такая Жанет, я шчыра, я пад гэтым не падпісываўся. Працуеце з людзьмі, з маскультам, гэта ж частка, гэта людзі, якія ў хвойніках глядзяць гэтую песню года Беларусі. Жанет, гэта беларуская спявачка. Так навошта ім пра яе расказваць? Давайте расказваць пра тых, каго мы хочам, каб яны паслухалі. І людзі такія, добра, я буду не песню года Беларусі глядзець у гэтым, калі там яна праходзіць, а буду глядзець канцэрт Тутака на Белсаце, які транслюе. Вось пачакаю і Дзідзюкоў пагляжу. Так не ж не робіцца. А чаму не? Таму што не ўсе люди... Давайте так, дзідзюкі не вельмі... Дзідзюкі ўвогуле хорошы прыклад для маленькага горада. Добра, дзідзюкі, ніша, ўсё ж такі ніша. Калі вы лічыце, што гэта больш такі папулярныя артысты, якія да ўсіх падыйдуць, я не вельмі думаю, што яны пасуюць усім слаям. Нейкія панкі, нейкія рокеры, гэта таксама ўсё ж такі частка, жанр і ніша. Я заўсёды выступаю за папсу, бо для мяне ёсць добры прыклад. Вось людзі ідуць на гэтыя дні горада, і нехта там казаў, не на Бузавых яны пайшлі, не на... Калі там была Ганна Шаркунова, ці Дзяніс Дудзінскі спяваў, ці вёў, яны не на іх ідуць, яны ідуць на свята. І людзям трэба гэтай развагі. А на свята яны ідуць чаму? Таму што гэта івент, і таму што гэта папса. Папса гэта тэлек, радыё, часопісы, інтэрнэт, сацыяльныя сеткі, гэта ўсё папса. У музеі, на выставу, на Баха, у кансерваторыю, у філармонію, прости господі, ідуць не ўсе, але шмат хто скажа, пайду. Гэта псіхалогія чалавечая. Мы ўсё роўна абіраем маскульт. Маскульт — гэта тыя сацыяльныя сеткі. Мы там усе зараз жывем. Давайте зараз на падсумаванне. У нас па хвіліначцы. Кацярына, тады, калі ласка, можаце працягнуць сваю думку. Моя думка адна. Не трэба забараняць тое, што можна не забараняць. Вось людзям, якіх мы паважаем, яны могуць абраць. Так, гэта маральны выбар, падумаць, ці ісці мне на таго, хто падтрымлівае вайну, падтрымлівае гвалт. Падаецца, як мы кажам, нармалёвыя людзі з гуманістычнымі каштоўнасцямі гэтага не зробяць. Але
калі чалавек не прызывае да гвалту у роднай краіне, у суседніх краінах, мне падаецца, ён можа абраць крынж, пайсці, выпусціць увесь гэты жах з сябе і пасля ўжо прыйсці нармалёвым чалавекам і дарыць гэтую любовь, я не ведаю, і павагу адзін да аднаго. Валярына, калі ласка. Я думаю, што кожны чалавек, цяпер кожны беларус і кожная беларуска кожны дзень робіць свой выбар. І кожны дзень гэты выбар уплывае на нашу будучыню. Я не асуджаю і не забараняю нікому нічога. Але я кажу пра тое, што каб мы захаваліся як нацыя, каб захавалася наша культура, трэба, не ведаю, частачку альбо увесь бюджэт на культ, прасвет, імпрэзы адносіць да таго, каб вось гэты парастак беларускай культуры не згінуў ні там, ні тут. Тут пагаджуся вось пра традыцыйную беларускую культуру, пра нацыянальную і пра сучасную, пра такую, якая будзе папулярызаваць сучаснасць. Мне падаецца, у гэтым баланс. Вось. Пра папулярызаваць сучаснасць зноў жа завяршу тады хвіліначкай рэкламы. Ёсць падляшскі беларускі гурт «Максім», які грае цудоўнае беларускае дыскапола па-беларуску, і збіраюцца залы палякаў, якія гэта слухаюць. Ну вось таксама і з рубрыкі «Калі вам хацелася б мас-культуры». І насамрэч, паважанае гаспадарства, дзякую вам вялікі за ўвагу, дзякуй нашым спікерам. І так, сапраўды, варта падтрымліваць беларускае, хадзіць на наши канцэрты, выбіраць, заставацца ў сусветным кантэксце, каб, як казаў класік, мы не жылі нібы ў гасцях. Так што добрага вам вечару, змагайцеся!